Хвала Христу. З Євангелія ад Матвея. Езус сказаў 12: «Не бойцеся людзей, бо няма нічога схаванага, чтоб не адкрылася, і патаемнага, чтоб не стала вядомым. Што кажу вам у цемры, гаварыце пры святле, і што на вуха чуеце, прапаведуйце на дахах. Не бойцеся тых, хто забівае цела, душы ж не могуць забіць. А больш бойцеся таго, хто можа душу і цела загубіць у гіене. Ці ж не два вераб'і прадаюцца за ас, і ніводзін з іх не ўпадзе на зямлю без волі айца вашага. У вас жа і валасы на галаве палічаны, таму не бойцеся, вы вартыя больш за мноства вераб'ёў». Крыху менш прачытаю, чым у літургіі ўжыты гэты ўрывак сёння. Першае, такі нечасты момант, калі паняцце душы тут ужыта ў тым сэнсе, у якім мы жываем як славяне. Душа, як тое, што несмяротнае, вечнае, тое, што пойдзе ў Царства Божае. Таму што ў Грэцыі душа – гэта значыць жыццё. І, як правіла, Новы Завет і апостол Павел у гэтым значэнні ўжывае слова душа, псыха. Калі апостол Павел піша, што чалавек душэўны, гэта значыць нічога добрага. Гэта значыць, што апостол Павел кажа, душэўны чалавек не можа судзіць пра справы духоўныя. Таму што ён вядзецца толькі эмоцыямі, перажываннямі, ён даволі павярхоўны. Вось, душа гэта скарэй нават, перажыванні, эмоцыі, жыццё. Это нейкая біялогія у нейкай ступені. Так разумее Новы Запавет, і тут трошку выняткава логіка іншая ў Матвея, дзе сапраўды душа, паняцце душы ўжыта ў іншым значэнні. Это якраз такі тое, што несмяротнае, вечнае. Трэба баяцца, каб не загубіць сваю душу. Жыццё ты можаш загубіць цела, бойся, каб душы свае не загубіць. Гэта ў межах такога тлумачэння трошку. І галоўнае пытанне, якое сёння гучыць і для мяне, для многіх, магчыма, хто уважліва прачытае гэты тэкст, гэта пытанне, каго трэба баяцца. Пан Езус кажа, не бойцеся тых, хто здольны загубіць вашае жыццё, загубіць вас, забіць, знішчыць. Не бойцеся іх. Бойцеся таго, хто можа і душу, і цела загубіць у гіене. Вось таго бойцеся. І пытанне, хто гэта? Каго трэба баяцца? Увесь час я інтуіцыйна заўсёды адчуваў, што, канешне, д'ябла. Што гэта ён хоча знішчыць, ён хоча ўкінуць у пекла. Але многія каментатары і айцы касцёла, яны выключэнне, хто думае пра д'ябла. Амаль што ўсе пагалоўна гавораць, што ідзе размова пра Бога. Таму што ўкінуць у гіену вогненную, вось этот апошні суд, апошняе рашэнне прыняць, не мае права д'ябал. Ён не мае такіх магчымасцяў. Толькі Бог ці ў пекла пасылае, ці адчыняе брамы Царства Божага, толькі ён ёсць суддзёй. І тым больш для габрэяў, которые, як ведаем, некаторыя нават у духаў не верылі, такія як садукеі. Таму для іх гэтая тэма, што некага прача Бога яшчэ можна баяцца, для габрэяў то ўвогуле чужая тэма. Сёння я прачытаў каментар, што это ўвогуле не біблійны нават спосаб мышлення. Для іх баяцца, для веруючых габрэяў, можна было толькі таго, хто стварыў гэты свет. У іх нават не было другіх варыянтаў. І вось это першы такі момант акцэнты. Для мяне это было нешта новае, дзіўнае, таму што моя схема памятаю, яна паламалася. Мне здавалася, што Христос прызывае д'ябла баяцца, а тут якраз такі ідзе размова пра тое, што мы называем страхам Божым. Баяцца Бога ў такім добрым сэнсе. Чамусьці мне зараз узгадваецца адзін з такіх любімых урыўкаў Святога Пісання: «Навучы нас, Господі, лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца».
Вот як здабываецца мудрасць сэрца? Тады, калі ты пачынаеш разумець, што час не вяртаецца, ты яго можаш змарнаваць, свае дні, свае гадзіны, гаворачы пра пустое, сядзячы ў тэлевізары, займаючыся пустымі справамі, ты можаш марнаваць сваё жыццё, свае шансы, которые дае табе Бог. І вось калі ты пачынаеш это разумець, табе становіцца неспакойна. Табе ўжо столькі гадоў, да, а ты ўсё нейкай ерундой маешся. І табе ад гэтага становіцца неспакойна, і вось это шанец здабываць мудрасць Божую, мудрасць сэрца. Яна звязана са страхам Божым. Ёсць такое паняцце, яно, канешне, са Святога Пісання, але часта ў праваслаўі любяць ужываць этот тэрмін «страхам спасацца». Класны тэрмін. Што ёсць такі страх, у которым няма нічога добрага, але ёсць такі страх, который як бы канструктыўны, калі можна так сказаць, который нас выхоўвае. І гэта ўсе розныя віды страхаў. І ўвогуле, разважаючы на тэму, каго трэба баяцца, увогуле это дзіўныя нават разважанні, ці такія вось лозунгі, як часам людзі кажуць, да, ты не перажывай, ты не бойся. Той, хто баіцца, яго частенька такія фразы раздражняюць. Каб ж так лёгка было, дык напэўна б не баяліся. Таму гэтыя фразы такія на ўзроўні лозунгаў, да, вот, не бойся, а чого тут баяцца? Каб страшна не было, не баяліся б людзі, напэўна. Некалі я пачуў такое выказванне кшталту мудрасці сучаснай, трошку як жарт, але такая фраза класная. Памятайце галоўнае, ні за што не перажывайце. А калі навучыцеся гэта рабіць, раскажыце, як вам удалося. І нешта падобна са страхам. Да, вот, не бойся, гэта ні аб чым. Але разам з тым, мы чуем тут, як бы я асабіста чую, трошку іншыя акцэнты, звязаныя са страхам. Бо страх это што? Это перш за ўсё эмоцыі. Яны з'яўляюцца нечакана, ты іх не кантралюеш і так далей. А тут Христос вучыць, што ты можаш стаць гаспадаром свайго страху, сваіх эмоцый. Ён вучыць, каб мы альбо баяліся, альбо не баяліся. Для нас страх, ён прыходзіць аўтаматычна. Вот ён з'яўляецца і ўсё. А часам не з'яўляецца, а часам праходзіць. Мы не асоба на это маем уплыў. А тут Христос паказвае, што ўсё-такі ўплыў можна мець. І праз што вось гэты ўплыў на страх аказваецца? Праз тое, што ты пачынаеш аналізаваць. Ты пачынаеш разумець, каго трэба баяцца. Табе страшна ад людзей, а пасля пачынаеш аналізаваць. Дык гэта ж толькі людзі. Знішчаць мяне, знішчаць маю рэпутацыю. Ну і што? Можа, нават заб'юць, там, шкоду мне цялесную прынясуць, як у кантэксце Евангелія. Ну і што? А ёсць ж нешта большае, ёсць жыццё вечнае, ёсць царства Божае, ёсць суддзя. І ты пачынаеш пра гэта думаць, аналізаваць, і тады у цябе вось пры гэтых думках ёсць шанец, што гэтыя страхі, нават не тое, што калі яны адыдуць, можа не адыдуць, але пачнуць слабець. Прачытаў такі цікавы прыклад пра аднаго ангельскага прапаведніка, который, напэўна, ведаем, хто такі кароль Англіі Генрых VIII. Гэта якраз такі канфлікт у яго адбыўся. Ён вёў блуднае жыццё, такое грэшнае. У яго адбыўся канфлікт з Ватыканам, з папам рымскім. І пасля пачаліся вялікія ганенні на касцёл там у Англіі, пераслед і так далей. Але не ведаюць, толькі на католікаў там ганенні былі, аж так не ведаю гісторыі. Дык вось прачытаў гісторыю, калі адзін прапаведнік, прапаведваючы перад Генры VIII, ён быў прысутны тады ў святыні. Не ведаюць, это каталіцкі прапаведнік быў, ці англіканскі. Ён, прапаведваючы перад ім, сказаў такія словы, як бы гаворачы самому сабе: «Бойся, бойся, тут кароль Генрых VIII. Думай, што гаварыць». І пасля тут жа сказаў: «Бойся, бойся, тут таксама ёсць кароль над усімі каралямі».
Канешне, меў на ўвазе Отца Нябеснага. І ён так прапаведваў, што ў выніку Генры VIII спаліў яго на кастры. І для мяне это нейкі прыклад, як это сапраўды працуе, што эмоцыі, яны не падкантрольныя нам. Яны прыходзяць і адыходзяць незалежна ад нас. Але ёсць нешта такое, што ты пачынаеш думаць, разважаць, раскладваеш па паліцах. Што правільна, што неправільна, што тут галоўнае, што фундаментальнае. І гэты аналіз, ён, ва ўсякім разе, ён аслабляе страхі такія людскія. І думаю, што да нечага падобнага заахвочвае Христос. Ён прызывае, каб упрытомнілі сабе ўвогуле, хто над усім стаіць, хто галоўны, што нас чакае пасля смерці. Таму гэтая логіка многіх яйцаў касцёла і святых, яна праўдзівая. Думаю, што у біблійным ключы, канешне ж, тут ідзе мова пра Бога, да которага трэба мець найбольшы шацунак з усяго, найбольш перажываць за тое, трэба, ці я Богу дагаджаю, ці не. Больш за ўсё. Людзі — это другараднае. За гэта больш за ўсё трэба перажываць. У гэтым ключы, думаю, варта прарока Ісаю пачуць. Это 8 раздзел, 12-13 верш. «Не называйте заговором всего того, что народ сей называет заговором, и не бойтесь того, что он боится, и не страшитесь. Господа Саваофа, Его чтите святого, свято, а Он страх наш, и Он трепет наш». Некаторыя звязваюць гэты тэкст прарока Ісаі з тымі выказваннямі Хрыста, што, магчыма, это такая парафраза, ёсць такая версія. І ўсё ж такі, для мяне это рэальна было нешта фундаментальна змена мышлення, што мейце перш за ўсё страх Божы. Не перад людзьмі, не перад д'ябламі. Мейце перш за ўсё страх Божы, ўсё астатняе стане на свае месцы. Это не страх перад Богом, это страх Божий, это нешта іншае. Это ён вынікае з любві, з павагі, з прыняцця таго, што ён ёсць творцам, збаўцам, гаспадаром. Это нешта іншае, чым проста такі чалавечы страх. Ці можна хоць крыху апраўдаць, што трэба баяцца д'ябла паводле дадзенага тэксту? У нейкай ступені, думаю, крыху можна. Хоць это не біблійны спосаб мышлення будзе, але д'ябал не мае права укінуць у гіену вогненную, яму не дадзеная ўлада, але ён можа так напаскудзіць, што ты сам, магчыма, у той бок пакацішся. І ў гэтым плане трэба яго асцерагацца. Не як таго, хто мае ўладу, а як таго, хто можа добра ўсё набаламуціць, падмануць, надурыць. І ў гэтым ключы Пісанне будзе гаварыць нам пра тое, што трэба асцерагацца ўвогуле людзей подлых. Не сядаць з імі за стол, не сябраваць з імі. Як кажа першы псальм, не хадзіць на савет нечысцівым, не сидзець за столом з развраціцелямі. Трэба асцерагацца. Христос скажа: асцерагайцеся закваскі фарысейскай. Вось іхнай подласці, іхнага спосабу мышлення. Асцерагайцеся. Што яны могуць укінуць гіену вогненную? Конечно, не. Але асцерагацца трэба. Па-свойму баяцца іх трэба. І ў гэтым ключы будзе ўсё-такі апраўдана, што і д'ябла таксама трэба баяцца. Не таго, як мае ўладу, а таго, хто можа так нагадзіць, што мытар настанецца і будзе ўсё шыварат на выварат. Але перш за ўсё, канешне, тут прызыў да такога, здаровага, назовём это так, страха Божага. Здаровага з даверам. Господь не хоча пасеяць у нас смуту нейкую. І далей ён гаворыць пра клопат айца, который клапоціцца пра птушак, который клапоціцца пра самае малае. І Господь пра гэта гаворыць. Ці ж не два вераб'і прадаюцца за ас, ніводзін не ўпадзе без волі айца вашага. Таму не бойцеся, вы вартыя больш за мноства вераб'ёў.
все-таки тут акцент на Отце Небесном. Похваленный Иисус Христос.